грошы выдзяляюць беларусам, а звычайныя беларусы гэтых грошай не бачаць. Ну, маё разуменне, глядзіце, я б усё ж таки не пагадзіўся, што грошы выдзяляюць беларусам. Александр Лукашенко таксама беларус. А мапавец, які збіваў і збівае беларусаў, ён таксама беларус. Начальнік калоніі, ён таксама беларус. Вы хочаце сказаць, што грошы гэтыя, якія выдзяляюцца, яны выдзяляюцца для гэтых людзей і для гэтых функцый, якія яны выконваюць? Ну, это ж неправда. Таму выдзяляюцца ресурсы сапраўды, і калі вы хочаце атрымаць адказ не аматарскі, які прагучыць з вуснаў Анатолія Лябедзькі, а прафесійны, вы можете звярнуцца наўпрост тым, хто выдзяляе. Это Еўрапейская камісія. Вот яны адказваюць за гэтыя грошы перад сваімі выбарцамі. Далей так, я магу толькі сказаць агульныя накірункі, што там ёсць ресурсы, якія выдзелены для праваабарончых арганізацый, на падтрымку тых же самых палітвязняў, на падтрымку тых людзей, якія церпяць ад рэпрэсій. Так, гэтыя грошы там ёсць. Таксама ёсць грошы на падтрымку медыа. Для таго, каб у эфіры гучала толькі не беларуская тэлевізія, не толькі азаронак, не толькі тур там і іншыя прапагандысты, каб была альтэрнатыва, гэта трэба падтрымкі. Так яно нічога не бывае. Для мяне гэта абсалютна зразумела, што гэты накірунак важны. Ёсць тое, што называецца адукацыйныя праграмы. Ёсць маладыя людзі, еўрапейскі звяз, так ён захвочаны, каб беларускія маладыя людзі ездзілі не толькі там в Тамбов і Санкт-Петербург навучацца, але каб у іх была магчымасць навучання ў еўрапейскіх універсітэтах. На гэта таксама ідуць грошы. Ёсць еўрапейскі гуманітарны універсітэт, які працуе ў Вільнюсе. На яго таксама ідзе выдаткаванне. Вот куды ідуць ресурсы, але канкрэтна вам могуць справаздачыцца толькі тыя, хто гэтыя грошы выдзяляе і нясе адказнасць. Калі вы кажаце, хто мусіць кантраляваць, зноў жа нейкія міфічныя беларусы, прабачце, вот ёсць гуманітарны міжнародны фонд. Ідэя гэтага фонда стварэння належыць Ціхановскай. Гэта зноў ж да пытання, гэта рэальны уклад у падтрымку палітычных вязняў ці не? Там сабрана амаль 3 мільёны еўра за гэты час. Але Ціхановскай, вы калі будзеце пытаць, як патрачаны гэтыя 3 мільёны, яна вам не скажа, і я вам не скажу. Вам можа сказаць толькі вот гэты борт, які там адказвае за ресурсы, як яны трацяцца. Гэта іх адказнасць, там большасць нарвежскія грошы. І тыя, хто стварыў гэты фонд, яны мусяць справаздачыцца перад сваім парламентам, перад сваім урадам і перад сваімі выбарцамі.